Узаеманавучанне. Я не могу сказать, что не было до активной оценки парной и групповой работы. Але когда мы проводили групповую работу, то учень брал функцию наставника и фактично копировал своего наставника. Давайте вспомним у нас наставников. Когда мы начинаем проверять, у нас система такая, мы шукаем что? Конечно, мы шукаем помылки. И поэтому, когда попросить в учня, и он будет тебе копировать, и он так постарается, поверьте, з опыту. І коли я починала приміняти взаємну оцінку, я дивилася, я б пропустила гэта, я б не звернула увагу, а діти, яны жадаюць пераўзысці мяне ў такой пільнасці пошуку памылак, а вось там запнуўся, а вось там неправільна слов, я б гэта пропустила, гэта так ужо, а дзеці не. І пагэтаму тут прынцыпова новае, нам самім трэба памяняцца. І пагэтаму мяняецца узаеманавучанне. Паглядзіце, станоўчыя бакі ў рабоце. І гэта праўда рэальна працуе. Калі я пахвалю, у мяне работа такая. А калі вось сябар пахваліць, гэта зусім іншая гісторыя. Калі цябе ацэніць роўны, вы пагаджаецеся? Да? Гэта вельмі моцны такі інструмент актыўнай ацэнкі. І дзяцей трэба вучыць, і з практыкі гэта вельмі цяжка ідзе работа. Калі кажаш, а пахваліць за што? Вельмі доўга. Гэта самае цяжкае пытанне. За што пахваліць? А не так-то проста нам разбурыць. Таму што бацькі таксама вучыліся па такой сістэме, і бацькі іх так ацэньваюць. Да? І пагэтаму самае адзінае, што выціскваецца з іх з першага разу, стараўся. Да, вельмі стараўся. І тады зноў жа звяртаеш на што бузы папярэдняму, паглядзі, вось што трэба ведаць. І знайсці станоўчае. Бо толькі што табе ўдаецца і класна атрымліваецца, толькі тое можна развіць. Пагадзіцеся? Да, я думала раней, што вельмі важна для паспяховасці фармальна прачытаць і пераказаць твор. І вось не лавіла эфектыўную зваротную сувязь, мне вучань такі, толку, што я прачытаў. Да. Разумееце, на што звярнуць увагу, вось якія канкрэтныя ўменні гэта развівае, пра гэта не ўдзялялася ў нас увагі. Актыўная ацэнка на гэта звяртае.